слухай, ну я хочу пра што сказаць, чаму не толькі для цябе персанальна ці для мяне персанальна зараз гэта важна. Заўсёды такія вялікія перамены сацыяльныя, яны звязаны не з тым, што я ці ты хочам ці не хочам, а хутчэй за ўсё з эканамічнымі зменамі. І вось тое, што зараз людзі дарослыя павінны пераглядаць сваё жыццё, звязанае таксама з эканомікай. Ну як ты думаеш, чаму некалькі гадоў таму ў Беларусі падвысілі пенсійны ўзрост? Калі б было ўсё так, як некалі абяцалі за савецкім часам, я б уже праз паўгады мела сесці на пенсію і там гадаваць кабачкі на лецішчы. Але, бачыш, я мушу сказаць: о, нет, пенсіі няма і не будзе, і я мушу ізноў стаць маладой. Па-першае, таму, што няма і не будзе пенсіі, а па-другое, таму, што на тыя вось 90-е прекрасныя, пра которые мы ўжо 100 разоў гаварылі, прыпадае дэмаграфічная яма. Там не нараджаліся дзеці, там быў спад нараджальнасці. І вось яны б, калі б нарадзіліся, то мелі б сёння працаваць і на маю пенсію зарабляць. Але яны не нарадзіліся, на маю пенсію ніхто не зарабіў, і як бы мала таго, што маю пенсію, сёння няма каму прыходзіць на працоўныя месцы. І дзяржава як бы з аднаго боку кажа: ой-ой-ой, трэба падняць пенсійны ўзрост, а з іншага кажа: а вот вы, те, каму 50 там і больш, вы, калі ласка, зрабіце выгляд, што вы ізноў маладыя, асвоіце новую прафесію, бо ваша ўжо нікому не патрэбна, і прыйдзіце, калі ласачка, і папрацуйце. І то бок, разумееш, вось мы з табой на рынку працы аказваемся на адным некім, ну, на адной пазіцыі, то бок нас з табой аднолькава будзе разглядаць працадаўца.